Добрый вечар, мае сябры. Спадзяюся, што казачка, якую я пачала вам чытаць, спадабалася вам. Таму сёння мы прадоўжым. Калі ласка, слухаем. Вось той самы касмічны вецер, які праляцеў, каб забраць знічку. Што ж было далей? Ён ужо пачаў закручвацца на месцы, рыхтуючыся падхапіць сяброўку і панесці ў космас. Але яна чамусьці не спяшалася выходзіць з хаты. Заўважыўшы яе ваганні, касмічны вецер разгублена запытаўся: «Чаго ты марудзіш?» «Чакай, сябра вятрыска, не прыспешвай мяне. Я толькі пачала знаёміцца з жыццём на зямлі. Тут такая прыгажосць, а кветкі. Я магла б глядзець на іх бясконца. Мне падабаецца клапаціцца аб іх, паліваць, адчуваць тонкі салодкі водар». «Ты хочаш застацца?» – зніякавеў касмічны вецер. Я хачу пабыць тут, каб любавацца імі. З людзьмі пагаварыць, а потым можна і дадому вяртацца». Яны некаторы час маўчалі. Цішыню парушыў касмічны вецер. «Няўжо ты не сумуеш па знічгарадку?» «Сумую». Знічка ўздыхнула, а потым звярнулася да сябра з просьбай. «Слухай, вятрыска, я тут кветкі развожу, розныя. Мне б хацелася пасадзіць і нашыя кветкі, якія растуць у знічгарадку. Зможаш прынесці мне колькі зёлак насення?» Касмічны вецер глыбока ўздыхнуў. Ну ці мог жа ён адмовіць сяброўцы? «Прынясу», цвёрда паабяцаў. «Уяўляеш, які незвычайны квітнік атрымаецца!» радавалася Зіначка. «На зямлі такіх раслін яшчэ не бачылі, якія ёсць у нас у знічгарадку». Тут дзяўчыне прыйшла адна цудоўная ідэя. «Вятрыска, сябра, заляці на месяц, вазьмі там насенне мясцовых кветак». «Ты дадому, гляжу, не спяшаешся», – сумна сказаў касмічны вецер. «Мо і не вернешся?» «Вярнуся я, вярнуся, не перажывай, сябра». «Калі? Ну скажы мне дакладна, калі?» – не сунімаўся госць з космаса. «Калі на сваім асаблівым кветніку пасажу 10 гатункаў самых незвычайных кветак, вось тады і вярнуся», – паабяцала Зіначка. «Кветкі са знічгарадка і месяца ўлічваюцца?» – сцвярджальна сказаў касмічны вецер. «Дамовіліся», – адказала дзяўчынка зорка. Госць з космасу развітаўся і паляцеў, а Зіначка вярнулася ў ложак, лягла на духмяную падушку з травы кветак, накрылась коўдрачкай і адразу агарнуў яе сон. І пачала ўслухоўвацца ў нейкія гукі, якія ляцелі да яе. «Дапамажы, натхненне, прапала, прыгажуня, шчасце». Не адпускала цяжкае адчуванне, што яна так і не дапамагла таму чалавеку, які спадзяваўся на яе. Той ноччу Зіначка амаль не спала. Раніцай, калі сонца ўстала, бабуля Сцеша выйшла з хаты і ўбачыла, што Зіначка ўжо завіхаецца ў сваім двары. «Дзіцятка, ты хоць спіш калі?» – усміхнулася бабуля. «Усё з кветкамі возішся. Я хачу, каб яны квітнелі. Мне так падабаецца глядзець на гэту прыгажосць. А ты паліла іх вадзічкай з крыніцы?» «Гэта крынічка гаючая», – параіла бабуля Сцеша. «А дзе тая крынічка?» – зацікавілася Зіначка. «А там, за лугам, перайсці і адразу ўбачыш». Зацікавілася Зіначка. Адразу ёй захацелася паліць свае кветачкі. Бліжэй да вечара, калі сонца адступіла, яна ўзяла каромысел, вёдры і выправілася да той крынічкі. Да крынічкі вяла лясная сцежка, па якой было відаць, што вяскоўцы часта ходзяць туды па ваду. Вось і Зіначка вырашыла туды спусціцца. Паставіла яна вёдры на зямлю, паклала на зямлю каромысел,
Апусціўшыся на калені, набрала ў далоні халоднай вады і папіла. Сапраўды, смачнай была вада, наталяла смагу, надавала сілы. «Вазьмі конаўку, красуня, будзе зручней піць», пачуўся прыгожы нізкі голас. Зіначка азірнулася і ўбачыла незнаёмца, але голас яго чамусьці ёй быў ужо знаёмым. Дзяўчына хуценька падхапілася з кален, разгублена азірнулася. «Прабач, я не хацеў цябе напалохаць. Вазьмі конаўку, будзеш першай, хто з яе крынічнай вады вып'е. Я Каваль. Зрабіў вось гэту пасудзінку і вырашыў ля крыніцы пакінуць, каб людзям было зручней піць яе». Каваль працягнуў дзяўчыне конаўку. Конаўка гэта кружка. Яна ўзяла яе, пакруціла ў руках. Пасудзіна нагадвала лебедзя з доўгай прыгожай шыяй. Зіначка прысела, набрала вады і з прыязнай усмешкай падала Кавалю. «Дзякуй, красуня, але я мару, каб ты першай паспытала вады з маёй конаўкі». Дзяўчына зрабіла некалькі глыткоў, зноў набрала вады і падала Кавалю. Цяпер ён узяў пасудзінку і прагна выпіў усё да апошняй кроплі. Пакуль Каваль спусташаў конаўку, дзяўчына разглядала яго. Высокі такі хлопец, такі высокі, што Зіначка ці была яму па плячо ростам. Валасы цёмныя, крыху даўгаватыя, вочы сінія, прамяняцца дабрынёй. Рукі моцныя, па ўсім бачна працавітыя. І Каваль разглядаў дзяўчыну. Вабілі позірк яе доўгія валасы, прыгожы твар з іскрыстымі блакітнымі вачыма. Хораша усміхаліся ружовыя вусны, невысокая, стан танюткі. «Хто ты, красуня?» – спытаў яе Каваль. «Зорка-знічка», – адказала яна і рассмяялася сярэбрыстым смехам. «З неба прыляцела?» – жартаваў Каваль. «Ага, а мяне тут Зіначкай завуць». «Зіначка, прыгожае імя, а я Мікола. Ты па ваду прыйшла?» – ён кіўнуў на вёдры. Дзяўчына расказала, што хоча паліць крынічнай вадой свае кветкі, якія вырошчвае ў агародзе. Каваль узяўся паднёсці ёй цяжкія вёдры. Пакінулі яны конаўку лебедзя ля крынічкі, ды і рушылі далей у вёску. Пакуль ішлі, Зіначка расказала Міколу, што хоча зрабіць самы незвычайны кветнік. Сабраць у ім 10 гатункаў такіх кветак, якіх яшчэ ніхто не бачыў. «Ведаю я такую незвычайную кветку», – задумена сказаў Каваль. «Русалчынай валошкай завецца». «Прыгожая?» – зацікавілася Зіначка. «Але што за пытанне, усе кветкі прыгожыя». «Ды я і сам не бачыў. Ні кветкі, ні русалкі. Людзі кажуць, што жывуць гэтыя прыгажуні ў нашай рацэ, а вада ў ёй такая сіняя таму, што фарбуецца ад русалчыных валошак. Можа, казкі ўсё гэта, а можа і праўда». На гэтым яны скончылі размову пра русалак і пра кветку. Як у вёску ўвайшлі, Зіначка заўважыла, што суседзі з вялікай цікаўнасцю глядзяць на яе і Каваля, позіркамі праводзяць пра нешта, шэпчуцца сабе. Данёс Мікола вёдры і паставіў ля паветкі, як папрасіла дзяўчына. Затрымлівацца не стаў, а развітваючыся сказаў: «Да сустрэчы, прыгажуня, мы яшчэ пабачымся». Вось такі прыгожы Каваль на імя Мікола, які сустрэўся Зіначцы-знічцы ля крыніцы. А што было далей, я раскажу вам у наступны раз. Да пабачэння, да сустрэчы на канале «Казкі на канапе».